Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння у нас есть магчымасць трапіць у салон утопленцы ID3. Адразу звярну увагу на гэты манітор, ён меншы па памерам, чым у кітайцаў. Так. Вось тут знаходзіцца блок розных датчыкаў, дажджу і ўсяго астатняга. Вось так зроблена. Дзе тут у нас шторка адкрывацца будзе? Шторка уже недзе складзена. Пусть там нейкі такі, можа, а гэта падушкі, хутчэй за ўсё. Бачыце, як тут яны зроблены шторкі? Цікава, цікава. Так, вось гэтыя. Тут уже ідзе праводка пад бардачком. Нешта тут робіцца. Розныя цікавыя блокі. Тут, дарэчы, добра бачна ватерлінія гэтага машыны. Вось там яна недзе схавалася. Правая дзвёрка пасажыра. На люстэрка. Контакты. Была некая ручка. Печечка. Клімат-контроль. Шторки тут адчыняюцца более-меней. І розныя прыводы да іх там зроблены. Педалька, дарэчы, таксама плей і стоп. Прыгожненька, так крэатыўна. Гэта ўсё, як і ID4. Тут падушку дасталі, засталася толькі нейкія платы. Так, за рулевой колонкой. Магчыма, тут была праекцыя, магчыма, але недакладна. Нейкія там стаяць знізу прадахраняльнікі. Яшчэ адзін нейкі цікавы блок, такі цяжкі, важкі. Розныя. Вось тут жгут ідзе дратоў. І трэба сачыць, каб нічога сюды не трапіла вільгаць і не пагарэла, а то будзе ай-яй-яй. Вось такая шумка тут зроблена. Так, а што ў дзвёрцы нашага кіроўцы аўто? Порваны дынамік. Тут нешта. Вось, дарэчы, неблагая камплектацыя была. Нават складыванне зеркал і падагрэў зеркал. Прывад. Калі будете здымаць, абавязкова набудьце сабе такія карту дзвярэй, вось такія кліпсы, таму што яны амаль што аднаразовыя і ломяцца. Заднія дзверы нічога цікавага. Тут яно не так, як бы багата, як у ID4, але таксама практычна ўсё зроблена. Накрука багажніка тут стаіць. Гэта прывод шчоткі, прывод тут замка, клема. Тут усё знята. А где тут кнопки? Нешта даваць не бачна, дзе тут кнопка. Магчыма, тут была яшчэ... Да, я просто міма. Вось тут у нас падагрэў. Падагрэў. І зноў шмат жгутоў. Слухайце, яна была затоплена па самую крышу, мабыць, альбо неяк. Но задница была цалкам потоплена. Вось тут у нас розныя подтягивающие патрончики, мабуть. Так само драты, фішки. Тут все сухо, нигде ничего не проржавело. Так само и в сярэдзіне. С левого боку так само тут все добро. Так, кузов и выдатный. Нейкая там такая, как бы пена утепляльная. Так само идут подушки з абодвух боков, шторки так называемые. Ну и багажничек тут зараз завалены, такі невяліченькі багажник. Вось такая цікавая накрука, такі вырыс веде под задние фонары. Прихожу. У пассажира так само под ногами сбоку идет огромный жгут дратов.
Огромный жгут. Ну и тут дверка, карты нема. Только можем поглядеть привод замка. Тут тое-сёе. Как это болтается. Вот такая ID3 без прикрас. Магчыма, кому будзе цікава даведацца, як оно тут усё зроблена. Яшчэ под капотом поглядим зараз. Под капотом не атрымалася поглядеть. Ну, вот такі прыгожы аўтамабільчык. ID3 фары таксама падобныя.